800 метров приготуйтеся до з'езду направо. Трымайцеся ў правай паласе. Чмух, дзе мы? Мы зноўку некуды едзем? Добрай раніцы, Віктор. Сёння едзем у Плоцк. Куды? У Полацк? Мне нельга ў Полацк. У мяне алергія на полацкія сыркі. Да не, ведь не у Полацк, у Плоцк. Это павятовы горад на Вісле, на захад ад Варшавы. О, і што, зноўку там нейкае племя жыло, ці там унію чарговую падпісалі, так? Не, Віктор, Плоцк – это старадаўняя сталіца Польшчы. О, я ўжо не магу. Мы з табой былі ў Познані, ты казаў, што там сталіца. Ездзілі ў Гнезна і остраў Ледніцкі. Ты казаў, што там таксама дзве сталіцы. А тады Вавель у Кракаве, таксама сталіца. І цяпер Плоцк? Ну, калі табе, Віця, так спакайней, то пасля таго, як Плоцк перастаў быць сталіцай Польшчы, ён стаў сталіцай Мазавецкага княства. Так лепей? Не, зусім не лепей. Куды дзелася Польшча? І што гэта за Мазавецкае княства? Фух, Тимух, я мушу перадыхнуць. Давай прыпынімся. А мы ўжо амаль што прыехалі. Якраз зараз выйдзем, падыхаем у Плоцку цудоўнае паветра. Павярніце направо. Вы прыбылі да месца прызначэння. Нешта я не ўпэўнены. Ну і сядзі ў машыне, а я пайду пагуляю. Ну ідзі. У 12 стагоддзі каралеўскі цэнтр Польшчы перамясціўся з Познані ў Кракаў. Плоцк у гэтыя часы быў заўважным гандлёвым цэнтрам, бо стаяў на Вісле ў гістарычным рэгіёне Мазовія. У 1075 годзе ў Плоцку было ўтворанае вельмі важнае біскупства Мазавецкае. У 1079 годзе польскі кароль Уладыслаў Герман, стаміўшыся ад кракаўскіх інтрыг, пераязджае жыць у Плоцк і такім чынам пераносіць сталіцу Польшчы з Кракава сюды. Сюды, значыцца? Ну, сюды. Дык нейкае маленькае мястэчка. Увогуле мне нагадвае паставы. Як сюды цэлая сталіца ўлезла? Ну, па-першае, тут жыве каля 127 тысяч чалавек, не так ужо і мала. А па-другое, тут же не ў памеры сэнс. Ну, вось глядзі, напрыклад, так. Наш Полацк. У ім зараз каля 90 тысяч жыве. Але калісьці это была адна са сталіца ў старадаўняй Русі, адзін з буйнейшых гарадоў. У гэтым сэнсе Плоцк на Полацк падобны не толькі па назве, але яшчэ і па гістарычным лёсе. Сапраўды усялякае ў жыцці здараецца. Я вось звонку таксама не Ален Делон і не Брэд Піт, але мяне такі багаты ўнутраны свет. Там цэлае радовішча гэтага багацця. А, дарэчы, што ты казаў пра жанчын? Ну і пра жанчын. Паглядзі, Віктор, у цябе за спінай цудоўны каталіцкі касцёл Найсвяцейшай Марыі Панны. Вельмі старадаўні храм. Тут у 1075 годзе было размешчана адно з самых старадаўніх польскіх біскупстваў. Уяўляеш сабе 11 стагоддзя з тых часоў касцёл. Апроч гэтага, тут цяпер захоўваецца самае вялікае пахаванне князёў Пястаў у Польшчы. Ажно 14 князёў тут ляжыць. Ого, я не ведаў. І касцёл такі агромністы, такі салідны. Дык, а што пра жанчыну рэшце? Дык вось. Апроч 14 князёў у гэтым касцёле ляжыць яшчэ і жонка аднаго з гэтых князёў, Баляслава III, звалі якую Гаўдымунда, і яна была родам з Літвы. Яе бацька быў князь Тройдзень. Ого, яна сюды далёка заехала. Але што, яе сюды нейкая рамантычная гісторыя прывяла, ці што? Не, мы пра яе, на жаль, мала што ведаем. Тут, як ні дзіўна, больш цікавая статыстыка. Вось глядзі, у 14 з тых князёў, якія тут ляжаць, у 8 з іх маткі былі родам ці з Літвы, ці з Русі. Пры гэтым 12 з гэтых князёў былі жанатыя,
І у 5 з іх жонкі таксама былі родам ці з Літвы, ці з Русі. Ну нічога сабе, слухай. Дык выходзяць мясцовыя князі нашых дзяўчатаў оптам сюды забіралі. А чым ім там так нашыя дзяўчаты спадабаліся? Ну, вось давай, зараз у гэтым разбярэмся. Пайшлі ў касцёл. Вось глядзі, Віктор, мы знаходзімся ў пахаванні князёў мазавецкіх. Увесь гэты касцёл і непасрэдна гэта пахаванне моцна перабудоўваліся ў пачатку 20-го стагоддзя. І гэтыя роспісы пачатку 20-го стагоддзя, бачу, там нават герб пагоню намалявалі, але само пахаванне вельмі старадаўняе. І вось канкрэтна тут, на самым багатым месцы, ляжаць, напэўна, 2 важнейшыя князі з гэтага пахавання. Это Уладыслаў Герман і ягоны сын Баляслаў Крывоўскі. А чаму толькі 2 князі тут ляжаць? Чаму не з рэштаю? Таму што Уладзіслаў Герман гэта той князь, які перанёс сталіцу Польшчы, не мазавецкае княства, а Польшчы з Кракава сюды ў Плоцк. Ну, нешта яму ў Кракаве не спадабалася. Можа, шмат было інтрыг. А ягоны сын Баляслаў гэта чалавек, который перад смерцю раздзяліў усю Польшчу на 4 вялікія удзелы і раздаў сваім сынам. І такім чынам мазавецкае княства крыху аддзялілася ад агульнай Польшчы. Ну, ад пачатку не цалкам, фармальна яно залежала ад Кракава, але праз 100 гадоў все сыны там унукі перасварыліся відавочна, і мазавецкае княства стало цалкам незалежным самастойным княствам. Яны сварыліся, але што, яны мапы не бачылі? Бо мазавецкае княства ж яно ляжыць у сярэдзіне Польшчы. Як яно магло стаць самастойным? Ну, часам чалавечыя амбіцыі важнейшыя за геаграфію. Вау, ну але прыгожа гэты Плоцк, і Вісла тут такая шырокая, і дамы такія утульныя з чырвонай цэглы. Я б жыў тут. Правда? Праўда. Ну вот и князі мазавецкія так подумали. Поўнае аддзяленне мазавецкага княства ад Польшчы, ну калі яны ўжо там перасварыліся цалкам, адбылося ў першай палове 13 стагоддзя пры Конрадзе Мазавецкім. А, чакай, гэта той самы князь, які запрасіў сюды ў Польшчу крыжакоў. Ну, так, гэта ён і ёсць. Дык што, ён быў тут, мясцовы, асюль? Ну, мазавецкі ж так. Ён пахаваны вось у гэтым касцёле, у той капліцы, дзе мы з табой былі. Ну, слухай, чалавек жыў у цяжкія часы. Там з аднаго боку прусакі нападаюць, з іншага боку Лічвіны. Літвіны, потом Русь, і гэтыя браты з Кракава таксама замінаюць жыць. І ён тады запрасіў крыжакаў, каб яны дапамаглі з прусакамі разабрацца, і ён узяў жонкі Агаф'ю, дачку валынскага князя, каб такім чынам суцішыць набегі з боку Русі. Ну, з крыжакамі ён сеў у лужу. А вось Агаф'я яму дапамагла бараніцца ад рускіх князёў ці не? Цяжка сказаць. Ведаеш, яе бацька Святаслаў Ігорович быў так сабе менеджерам і вельмі хутка перастаў быць валынскім князем, і ад яго дапамогі дужа не было. Яго зараз часцей узгадваюць літаратуразнаўцы, чым гісторыкі, таму што ён быў сынам таго самага знакамітага Ігора, пра якога слова пра паход Ігораў напісаны. О, так? Дык што, выходзіць тады Агаф'я свайму мужу тут у Плоцку расказвала байкі на ноч пра свайго дзеда Ігора? Ну, слово пра паход Ігорава на той момант ужо хутчэй за ўсё было напісана, таму магла мужаньку на ноч такое чытаць, каб яго супакойваць ад літоўскіх набегаў. Ну, бачыш, такія тут у Плоцку былі плоцкія ўцехі. Можна і так. У 13 стагоддзі актывізаваліся набегі на Мазовію, Літвы і ятвягаў. Сын Конрада Мазавецкага, Семавіт I, быў забіты падчас аднаго з набегаў Літвы, а ягоны сын Конрад 2 гады правёў у літоўскім палоне. У канцы 13-го, пачатку 14 стагоддзя літвіны некалькі разоў даходзілі нават да Чэрска і Плоцка і палілі ўсе наваколлі. Па адной з версій, падчас аднаго з такіх набегаў з плоцкага кафедральнага касцёла былі скрадзеныя вельмі каштоўныя плоцкія дзверы. Пашлі, Віктор, я тебе пакажу. Вось, глядзі, вось гэтыя брамы.
О, дык это тыя самыя брамы? Дык іх, выходзіць, вярнулі, так? Не, Віктор, гэта копія. Арыгінал брамаў знаходзіцца ў Новгарадзе. У Новгарадзе? Ну, А так. як ажно туды трапілі? Мы не ведаем дакладна. Брамы былі створаны ў 12 стагоддзі ў Магдыбургу і хутчэй за ўсё падораныя ў гэты касцёл, калі гэта было месца біскупства. Вось, ну, багатыя вароты ў багаты храм. І тут раптам 15 стагоддзя, і гэтыя брамы ўжо ў Новгарадзе. Як яны туды патрапілі, мы не ведаем, ніхто не ведае. Ну і самая верагодная версія кажа пра тое, што гэта літвіны. Калі нападалі на гэтыя гарады, яны зрабавалі Плоцк і забралі ў тым ліку гэтыя прыгожыя брамы, ну а пасля ці то падарылі, ці то прадалі ў Новгарад. Хаця, Віктор, чаго я табе расказваю? Ты ж сам ашмянскі, это ж твае хлопцы хутчэй за ўсё рабавалі Плоцк. Я не браў. Ну і ўвогуле ў гісторыі маёй сям'і няма такога эпізода пра скрадзеныя з касцёла брамы. Мо гэта дзюкі альбо яцвягі. Гэта іх почерк, я пазнаю. І ўвогуле, давай лепей зменім тэму. Глядзі, нападалі ліцвіны на мазавецкае княства, але ж можна было ўсё ўладзіць, узяць сабе жонку з Літвы, і ўсё было б спакойна. Вось Агаф'ю ж раней узялі, і ўсё ўладзілася. Маеш рацыю. На самой справе князі мазавецкія доўгі час бралі сабе жонак з Русі, ну бо Русь была моцная. А з Літвы не бралі, ну бо Літва это язычнікі і варвары. Але ў 13 стагоддзі Літва настолькі ўзмацнілася, што трэба было навязваць дыпламатычныя адносіны з ёй. Пры гэтым Міндоў жа ж хрысціўся, яго папа рымскі каранаваў, у складзе літоўскіх войскаў было шмат русінаў, якія таксама хрысціяне, хай сабе іншага абраду. І ў нейкі момант з літвінкамі жаніцца стала можна. Першым гэта зрабіў Баняслаў III, унук вось таго самага Конрада Мазавецкага. Ён узяў сабе ў жонкі дачку Тройдзеня Гаўдэмунду, якая і пахавана ў гэтым касцёле. Ну і магчыма гэта спрацавала. Дыпламатычныя адносіны палепшыліся. Магчыма, нават з гэтым звязана тое, што сталіца мазавецкага княства ў пэўны момант пераехала з Плоцка ў Чэрскі замак. Ну і князі мазавецкія сталі часцей сватацца да літвінскіх князёўнаў. Віктор, ты што робіш? А што такое? Віктор, я добра цябе ведаю, перастань. Табе гэтыя брамы не патрэбныя. Дакладна? Ну, па-першае, яна табе ў доме не стане, па-другое, это непрыстойна мы ў гасцях. А можа, я хачу сабе копію на памяць. Дзе ты яе паставіш? Перастанем. Ну ладно, Цімох, прабач. Вось ува мне будзіўся, напэўна, дух продкаў. Я сабе нядаўна зрабіў тэст ДНК, і ён паказаў, што ў мяне 70, нават больш процентаў балцкай крыві. Вось часам не хочацца сесці на коня, узяць дзіду і паскакаць на нейкі замак. Дарэчы, ты вось казаў нешта пра замак у Чэрску. Можа, там можна нечым пажывіцца, значыцца, пацікавіцца. Што это за замак? Ну, паехалі, старадаўні ліцвін, пацікавімся. Ну, не такі ўжо старадаўні, яшчэ малады. Яшчэ ў 11 стагоддзі ў Чэрску існавала драўлянае гарадзішча. Калі Плоцк стаў сталіцай, Чэрск таксама вырас як адміністрацыйны і палітычны цэнтр. У 13 стагоддзі Чэрск стаў сядзібай познаньскага архідыяканату і адным з важнейшых замкаў Мазовіі, які прымаў на сябе ўдары Літвы і крыжакоў. І ў нейкі момант менавіта гэты замак стаў цэнтрам палітычнай улады ў мазавецкім княстве. У канцы 14 стагоддзя князь Януш I стары пабудаваў тут каменны замак, руіны якога можна ўбачыць у Чэрску і цяпер. Ого, дык вялізны замак адбахалі. Нармалдос. Чэрскі замак быў, напэўна, другім па значнасці пасля Плоцкага ў мазавецкім княстве. Тут нават у 13 стагоддзі размесцілі вельмі важную структуру познаньскага архібіскупства. Ну, карацей, сур'ёзнае было месца. Адзінае, што ён большую частку гісторыі быў драўляны. Яго каменным зрабіў у канцы 14 стагоддзя Януш I старэйшы, такі чэрскі князь. Пашлі паглядзім. Дык што, Цімох, атрымліваецца, адна ліцвінка гаспадарыла ў Плоцку, а другая тут, у Чэрску.
Ну, выходзіць, цанілі нашых дзяўчатаў тут у Польшчы. Але паслухай, Цімох, вось тая Ганна Данута, жонка Януша, яна тут пахаваная ці дзе? Не. Глядзі, у мазавецкіх князёў было шмат замкаў, але такі сямейны фамільны склеп быў все-таки адзін у Плоцку, ну вот там, дзе мы былі. І вось гэту гісторыю вырашыў памяняць якраз Януш першы. Ну ён быў такім вельмі заслужаным князем, разбудаваў гэты замак, бачыш, у камні, перамог шмат ворагаў, і менавіта ён вырашыў закласці асобную сямейную пахавальню для менавіта свайго рода. Але зрабіў ён гэта не тут. А дзе? Радуйся, Віктор, нарэшце апошняя сталіца. Януш заклаў сямейны склеп у Варшаве. Алілуя! Дакладна гэта апошняя сталіца? Дакладна. Ой, ну віды як з Крэўскага замку. Адзін у адзін. Вельмі падобна. Ну, бачиш, якая вежа прыгожая. Ну, хвацкая. А, яшчэ, у Чэрска вельмі незвычайны герб. Вунь, паглядзі які. О, цмока, які сімпатычны. Ён не проста прыгожы, ён незвычайны і унікальны. Справа ў тым, што ў геральдыцы Польшчы, ну і агулам, падаецца, цэнтральнай Еўропы, цмокі не прысутнічаюць. Ну, не прынята іх было. Это ўвогуле, это вобраз, хутчэй, там, заходняй міфалогіі. І гісторыкі да гэтага часу спрачаюцца, чаму у Чэрскае княства быў менавіта такі герб. Ну і там шмат розных версій, але адна, ну, напэўна, самая такая цікавая і рамантычная, расказвае такую гісторыю. У 1066 годзе адбылася такая знакамітая бітва пры Гастинге, это Англія, дзе нарманы разбілі войскі ангельскага караля Гаральда і захапілі Англію. І вось нібыта сын гэтага караля Гаральда, Магнус, ну, ён не мог больш жыць у Англіі, перабраўся ў Польшчу, пасяліўся дзесьці тут, і яму далі ў валоданне вось гэты замак чэшскі. І ён з сабой прывёз герб цмока. Ну, таму што ў Англіі якраз-то цмок — это звычайны герб, ён там папулярны. Ну і вось з таго часу ў Чэшскае княства быў такі вельмі незвычайны, своеасаблівы герб — цмок. А вось паглядзі, па суседстве яшчэ які герб. О, дык гэта ж русалка. Ну, Варшаўская. варшаўская. На чым яны падобныя? Нічым. Як нічым? У іх хвасты падобныя. Ёсць такая версія, што як бы вось гэты цмок падарыў варшаўскаму гербу свой хвост. І што сірэнка сярод іншага паўстала як сумяшчэнне некалькіх вобразаў, адным з якіх быў чэрскі цмок. Так што, паехалі зараз у Варшаву да сірэнкі. Ты як раскажаш, што прам не ведаю. У мяне вушы вянуць. Віктор, глядзі, там яйка цмока. Ну, глянь. Ну вось, Віктор, гэта архікафедральны касцёл святога Яна ў Варшаве. Напэўна, самы стары, самы важны касцёл у горадзе. І менавіта сюды Януш III перанёс сямейнае пахаванне князёў мазавецкіх, і пры ім гэты касцёл якраз пачаў разбудоўвацца ў такую гатычную бандурыну. Ну нарэшце, дачакаліся. Дык дзе ўвесь гэты час была Варшава? Варшава крыху больш позні горад. У часы ранніх мазавецкіх князёў гэта быў проста такі памежны, умацаваны драўляны замак у раёне Уяздаў. Вот ён там так і называўся, Уяздаў. Але паступова месца расло, разрасталася, это ж бераг Віслы, тут гандлёвыя шляхі перасякаліся. І ў часы Януша III, это канец 14 стагоддзя, Варшава была ўжо такім буйным гандлёвым цэнтрам. Дык а чаму менавіта сюды пераехаў Януш? Чаму перанёс сталіцу? Ён жа ж у Чэрску такі прыгожы вялікі замак пабудаваў. Пытанне добрае, мы не ведаем. Гісторыкі розныя гіпотэзы выказваюць. Ну, можа быць, Варшава была лагістычна больш зручная, можа быць, яна была больш цікавая, менавіта як гандлёвы цэнтр, бо Чэрск — это ж княскі замак, а тут все-таки людзі, грошы і ўсё такое. Ёсць яшчэ версія, што ў ягоныя часы Вісла каля Чэрска памяняла русла, стала далей ад замка, ну і ад гэтага яго значэнне крыху знізілася. Ну, карацей, па нейкай суме фактараў ён перабраўся сюды, тут заснаваў это сямейны склеп, ну і сталічнасць паступова перацякла ў Варшаву. Цягам 15 стагоддзя Варшава ўмацавалася як цэнтр мазавецкага княства.
Але ў гэты ж час канчаткова структуравалася і замацавалася ўлада польскіх каралёў у Кракаве, якія ўсё часцей настойвалі на тым, каб мазавецкае княства ўвайшло ў склад Польшчы. У пачатку 16 стагоддзя фактычнай кіраўніцай княства была Ганна Радзівілаўна, дачка Мікалая Радзівіла Старога, якая пасля смерці мужа Конрада стала рэгенткай пры двух малалетніх сынах Станіславе і Янушу. У 1522 годзе Ганна памерла. У 1524 памер яе 24-гадовы сын Станіслаў, а ў 1526 малодшы сын Януш. На гэтым мазавецкая лінія пястаў перарвалася, і кароль Жыгімон Стары уключыў мазавецкае княства ў склад Польшчы. І гэта ўсё было супадзенне, так? Нейкае дзіўнае. А вось цікава, мы не ведаем. І таму было шмат розных размоў, нават расследаванне было. Сам кароль абвесціў. Бо адныя казалі, што яны ад п'янства памерлі, два гэтыя хлопцы, ну, бо неблага яны так выпівалі. Іншыя, што ад сіфіліса, але былі і больш таямнічыя гісторыі, што нібыта іх атруціла ці то іх каханка, ці то іх атруціла Бона Сфорца. І тут Бона Сфорца была, і тут яна ўмяшалася і пляла свае інтрыгі, так? Ну, Гэтай толькі абы Радзівіла труціць. Вось спачатку яна на Ганне патрэнавалася, а пазней дабралася і да Барбары. Ух, падступная італьянка, Манаджа Элей. Але, глядзі, свае справы то яна павырашала, а мазавецкаму княству ўжо незалежнасці не вернеш? Такую краіну празявалі. не, ну глядзі, калі мы гаворым пра незалежнасць мазавецкага княства, трэба ўсё-такі разумець, што гэтае княства заўсёды было ў культурным, можна сказаць, цывілізацыйным кантэксце агульным Польшчы. Тут кіравалі тыя ж самыя пясты, толькі іншай лініі, як у Кракаве. Яны пастаянна сварыліся, альбо наадварот давалі васальную залежнасць вот этому кракаўскаму каралю. Таму яны заўсёды былі звязаныя, і, магчыма, это было проста пытанне часу, калі мазавецкае княства увойдзе ў склад Польшчы. Хаця, калі б гісторыя павярнулася па-іншаму, можа, мелі б мы зараз у цэнтры Польшчы асобную незалежную дзяржаву з нашчадкамі Радзівілу на чале. Было б прыкольна. Я вось не ўпэўнены, таму што, глядзі, да жабак неяк я прызвычаюся, і пачкаматаў не было. Хаця, з другога боку, бачыш ты, можа б, дзікі тут не хадзілі па вуліцах, бо яны ж толькі ў Польшчы ходзяць, а я дзікоў, вельмі баюся.